Державна установа адукації. Середня школа номер 37 города Могилева. 4 Г класс Иванова Алена Ивановна. Пёмин Панченко. Дети войны. І мне спявали матки, колыханки, я не адчулі казак ад дзядоў. Палохаў іх ахрыплы голас танка, трывожыў іх журботны ён дух. Яны не плакалі бяссоннымі начамі, калі амбомбаў неслі іх у склеп. І словы першымі, якімі іх навучалі, былі пра менцаў, пра вайну і хлеб. Заціхнуць бітвы, вораг будзе знішчаны, і дзеці прычакаюць таго дня, калі пад воблакам упадзе на папелішча, як цёплы дождзік, густая цішыня. Нясмела з хат яны ў поле выйдуць, как першы раз спакойна ў жыцці палюбавацца родным краявітам, паслухаць звон ручулкі утрысці. Піпах лугой, красой гаёў любуйся, і ўсё же сэрца задража не раз. Ім здасца першым самалётам бусел, пажарам здасца першая зара. Лагодны гром за дальнюю Дубровай напомніць ім пра жах бомбардзіровак, і часта у чысты іх сны урывацца будуць галасы вайны.